Еўрарадыё.фм. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, Маша Калеснікава пры мікрафоне. Нядаўна на апошнім фестывалі басовішча на 30-м паліку выявілася два пераможцы. Гэта вядомы нам ужо люты сакавік і гурт, не вельмі вядомы, Harmonix College. Прывітанне, хлопцы. Добрый день. Бубнач Зміцер Аніськоў і бас-гітарыст Зміцер Маршин сёння нашыя госці. І, уласна кажучы, мы сёння даведаемся, што гэта за гурт і чаму за 5 гадоў існавання, як апынаецца, не так шмат людзей ведаюць пра такую класную музыку. Хлопцы іграюць інструментальны, такі інтэлектуальны пост-рок. Дык што, распавядайце тады пра тое, як вы з'явіліся. Я так разумею, што гэта горад Драгачоў. Так, все і з правильно. цягам часу вы пераехалі ў Мінск. Так, абсолютно докладно. Мы все родом з Драгачова, народились там, выросли і дошли до того, што пачалі граць музыку, і там мы все сустрэліся, яшчэ там пачыналі ў розных праектах, а потым з цягам часу пераехалі ў Мінск і ўжо зараз тут працягваем сваю справу. Ну, насамрэч, звычайна падаецца, што ў такіх невялікіх гарадах нічога і не робіцца ў плане музыкі, правда? Але потым адразу успамінаеш, напрыклад, там Рэлікт са Светлагорску, і потым я памятаю, што быў Рокачоў, так? Гэта такі Так, фестываль всё яшчэ ў правильно. Рагачове, вы таксама на ім гралі. Конечно. Это вось дзякую Валерый Новичков, ёсць такі наш музыка таксама. Ён все там ладзіў і запрашаў нас, і мы ўвогуле насамрэч у Рагачове, калі так параўноўваць з іншымі малымі гарадамі, ну і нават і не з малымі можна параўнаць, было ў свой час шмат розных там імпрэзаў, канцэртаў, музычных нейкіх, можна так сказаць, фестываляў. Ну і прынамсі у наш час там было і немало гуртоў, і даволі якасных, і на такім нармальным узроўні. Таму нам пашэнціла, што мы там нарадзіліся, і была магчымасць займацца музыкай в свой час. Ну и многие вещи делали своими силами, за что, как бы, наверное, спасибо тем музыкантам, которые нас окружали, потому что в маленьком городе немного концертов, которые организовываются со стороны каких-то крупных организаций, в основном это все было своими руками. Слухайце, але як бы граць адразу такую складаную музыку без лідара-вакаліста, гэта таксама, ну, можна сказаць, такі выклік? Ну, можна, конечно, і так сказаць. Ну, глядзячы, як да гэтага ставіцца, для, ну, такого звычайнага сярэднестатыстычнага слухача, можа быць, гэта і так, ну, і складана, але, ну, прынамсі, мы так склалася, напэўна, сітуацыя, што ў нас былі ўжо такія параўнанні, мы слухалі такую музыку, менавіта інструментальную і пост-рок. Ну, мы, конечно, не з гэтага пачыналі, конечно, вядома. А з чаго пачыналі? Ой, да, ўсё, што магчыма, там мы гралі і нью-метал, і панк-хардкор, і розныя там эксперыментальныя штукі. Просто з цягам часу склалася так, што мы граем пост-рок. Слухайце, але калі вас слухаеш, ну, падаецца, што гэта граюць людзі з музычнай адукацыяй. Ну, калі мяне будете слухаць, то так. Мяне дакладна ёсць, у астатніх няма. Всех остальных, да, нет. Добра, як ствараюцца вашыя творы, так? Ці ёсць нехта адзін, хто там прыносіць ўсё і кажа, давайте зараз вось будзем граць гэта такім і такім чынам? Ці гэта ўсё ж такі выключна калектыўны вынік? Ну, збольшага гэта можна назваць брейншторм такі, канешне, але ёсць у нас два такіх асноўных генератара ідэй, Віктар вось з Антонам. Яны звычайна все там намагаюцца, ну, збольшага як мінімум каркас такі ўжо прынесці больш-менш гатовы. І звычайна падчас рэпетыцыі мы там пачынаем штосьці, ну, кожны штосьці сваё дадае пакрыху, і атрымліваецца ўжо потым нейкія напрацоўкі, потым якія мы ўжо дапрацоўваем, і атрымліваецца ўжо нейкі фінальны результат. Временами получается, что то, что приносят ребята на репетицию, к концу репетиции превращается уже во что-то совсем другое, что при этом куда больше нравится всем. Поэтому, да, они, наверное, такие генераторы, но каждый свой кусок вносит туда. А мне заўсёды цікава проста, як такая музыка записываецца і фіксуецца. Ну, напрыклад, калі людзі не валодаюць нотамі, вось як вы гэта ўсё запамінаеце? На диктофон? Да, А так. потым паўтараеце? Да, сучасныя тэхналогіі дапамагаюць нам. Ну, некаторыя карыстаюцца вось рознымі там Гітар Про і іншымі такімі вось
штукамі. У нас неяк все прасцей. Ну, не ведаю, можа, крыху вопыт ўсё ж такі ёсць, таму можна і на слых ужо зграць. Там у нас не такая ўж складаная музыка, гэта не запомніць і не зграць там. Вось, звычайна, да, на дыктафон все фіксуецца, і потым там, ну, прыйшлі дадому, там, скінулі ў чацік агульны, паслухалі, там, вось, і нейкія ідэі з'явіліся, мне не падабаецца вось гэты момант, мне вось не гэта, давайте перайграем так ці так. Наступны раз прыйшлі на рэпетыцыю, зайгралі крыху інакш, паслухалі, о, нармальна, таксама запісалі, каб не забыцца, і ўжо. Ну, і так паціху яно ўсё і шыфлюецца. Пераезд гурта ў Мінск, так? Гэта быў такі свядомы крок менавіта гурта? Ці гэта, як бы, вы паціху кожны пераязджаў? Ці вы ўсё ж вырашылі, што, ну, не можам мы сядзець у Рагачове, наша музыка, ну, патрабуе нейкага больш канкрэтнага там выйсця, больш канкрэтнага прыняцця, таму вось варта ехаць у нейкі вялікі горад. Это дзеля музыкі адбывалася, ці дзеля нейкага ўласнага комфорту? Это было по частям, наверное, потому что я, к примеру, с ребятами начал в этом коллективе играть, уже проживая в Минске, когда ребята сюда приехали. Вот. Причем ребята, наверное, тоже переезжали по частям. Мы цалкам переезжали, конечно, але каждый отдельно. Так, паасобку. Ну да, гэта вось, ну, хтосьці пераехаў спачатку з-за жыццёвых сітуацый, ну, у тым плане, што тут казаць, што ў Менску значна больш магчымасцяў і сабе рэалізаваць, як і ў музычным плане, так і ў плане працы. Ну, ўсё ж такі, як не круці, культурная сталіца. Ну, на жаль, ну, няма такіх магчымасцяў у маленькім горадзе. Там, канешне, зусім усё інакш выглядае, і таму атрымліваецца, што людзі вымушаны, на жаль, людзі вымушаны пераязджаць і ствараць нейкія ўмовы для працы ў іншых гарадах. Гэта, канешне, не вельмі. Это во многом обосновывается не только, скажем так, творческими возможностями и музыкальными, а в принципе тем, что музыкант должен хотя бы себе создать условия для того, чтобы он мог, не знаю, начиная от того, чтобы есть где-то спать, заканчивая тем, чтобы купить инструменты и так далее. То есть в маленьких городах тоже это не всегда предоставляется возможным. Давайте я нагадаю нашим слухачам, што сёння госці жывога эфіру Еўрарадыё, пераможцы сёлетняга басовішча Harmonix College. Слухайце, ну вось калі вы сталі граць у Мінску, у гурта лепш пайшлі справы? Ну так, конечно, менавіта. Адразу і так подскочила, можна сказаць. Ну, конечно, значна лепш. Ну, мы былі ўжо крыху вядомыя, мы прям атрымлівалася так, што нам прыходзілася прыязджаць у Мінск, каб зграць, і кожны раз туды-сюды ездзіць таксама не вельмі зручна, хоць і не такая ўжо далячынь насамрэч. Ну, але тут, канешне, справы пайшлі хутчэй, і тут і пасябравалі з іншымі музыкамі, адкрыліся новыя магчымасці, там новыя канцэртныя пляцоўкі, клубы і гэтак далей. Ну, вось і да вас уже дабраліся нарэшце на Еўрарадыё. Ну так, але вось перамогі, так, вы перамаглі на Эмергензе, наколькі я ведаю, у гэтым годзе, і на басовішчы. Гэта вашы першыя перамогі, ці дагэтуль былі нейкія перамогі, проста не так яны ў медыя агучвалі? Быў яшчэ такі Belarusian Underground Awards у 2016 годзе апошні быў. І атрымліваецца, вось мы там былі адкрыццё году нам. Такую ўзнагароду далі, вось мы былі вельмі ўражаны. Это была, напэўна, наша першая перамога, калі можна так сказаць. І вось у гэтым годзе так сталася, да, што дзве запар неяк атрымалася, і, ну, канешне, вельмі радыя гэтай. Што вам даюць гэтыя перамогі? Ну, победа на басовище, наверное, басовище в Беларуси куда более известный фестиваль, и скорее мы сейчас видим, что резонанс от этой победы куда больше. Хотя победа на Эмергензе дала нам возможность поехать в августе на фестиваль Таубертель в Германии. Это относительно большой open-air, по крайней мере, относительно того, что бывает в Беларуси. Это большой фестиваль. Там тоже будет мини-конкурс, и победитель, там мы тоже можем победить, конечно, может сыграть на большой сцене в воскресенье вечером, то есть когда, наверное, такой самый пик. Вот, поэтому это, наверное, такая очень хорошая возможность. То бок вы зараз збіраецеся у Нямецчыну? Все, мы уже стартуем на гэтым тыдні туды. Класна, поспехаў вам. Спасибо. Ну, а перамога на басовішчы, гэта менавіта такі больш резонанс у медыа, так?
Ну, і ввогуле рэзананс, конечно, да, ёсць крыху. Подписчики до нас пачалі у ВКонтакце больш актыўна дадавацца. Ну, і так, да, рэзананс ёсць. Ну, і насамрэч, вось хочацца падзякаваць арганізатарам басовішча, ну, і ўсім, хто хоць якую-небудзь справу меў дачыненне да гэтага фестывалю мая. Шчыры дзякуй, сапраўды атрымалася вельмі крута, файная атмасфера, сапраўды хатняя, цёплая і ў прафесійным плане, тэхнічным, сцэна, гук, свет, усё было вельмі крута, насамрэч, на такі вельмі выдатны ўзровень. І хочацца падзякаваць вось Дар'і Вапа, нашаму ментару, куратару, якая нам дапамагала там не заблукаць у лесе. Вось, дзякуй вялікі. Нам вельмі спадабалася. На жаль, гэта было, хутчэй за ўсё, апошняе басовішча, і больш, можа, тут, напэўна, не патрапім, на жаль. Ну так, шкада, канешне, басовішча. А не было крыўдна, што вы былі не адзінымі пераможцамі? Ну, чаму? Не крыўдна. Скорее неожиданно. Да, нечакана крыху. Мы так і не разлічвалі. Мы ўвогуле асабліва не разлічвалі. Мы проста хацелі паехаць зграць. Ну, і так атрымалася, што чарговы раз перамаглі. Ну, разам з хлопцамі, ну, добра, чаму не? А дагэтуль вы былі на басовішчы ўвогуле? Ці гэта было ваше першае наведванне, першае апошняе? Хацеў, да, патрапіць яшчэ там з дзяцінства, бо такі культовы фэст, і ўсё ніяк не атрымлівалася, а зараз патрапіў. Ну, добра, што хоць на апошняе. Але акрамя таго, што проста патрапіў да кішэй, паўдзельнічаў і перамаглі, дык. Так што ў любым выпадку гэта для нас вельмі станоўчы вынік. А там нейкі грашовы прыз быў ці не? Был. Так. Студыйны. Патрацілі ўжо грошы раз Канешне, мы іх тады адразу і патрацілі, бо такі прыз, ну, я не ведаю. ясна. Лепш не агучваць. Добра, а там же звычайна яшчэ была нейкая студыя ў падарунак у гэтым годзе не было? Не, ў гэтым годзе ўсё значна прасцей, грашовы прыз, і вось адзінае, што прыйшлося падзяліць яго з гуртом Лютасакаік. Таму нам, ну, іх-то двое, яны ўдвох, а нас цэлых 5 было разам з нашым сытавіком. Таму нас прыйшлося дзяліць на ўсіх значна менш грошай атрымалася кожнаму. Ну, не ў грошах справа, насамрэч. Гэта ўвогуле, это так проста, ну, Приятный бонус. Да, бонус, і то добра, насамрэч, там паелі бульбы фры, папілі піва. Звычайна журык, фляшкі. Ну, там нешта складана было з журыкам крыху, ну, ўсё роўна. Ясна. І ў выніку атрымліваецца, што ад басовішча такі, значыцца, такі фідбэк, ад эмергенцыі такі, і вашы наступныя нейкія дзеянні, апроч таго, што вы ездзіце зараз у Нямецчыну? Так. Что? Альбом? Да, альбом. Это будет дебютный альбом? Да. Ну, как альбом, да, как что-то такое большое и цельное, это будет наш дебют. А дагэтуль былі нейкія EP? У нас, звычайна, мы ўвесь час рэлізім, наша каронная фішка — гэта сінгл. Сінгл. Усе, хто нас ведае, што мы ведаем гурт сінглы. Кожны год, а бывае 2 разы на год, выдаем па сінглу. Ну, хацелася выдаць EP, але крыху загрузлі і вырашылі зрабіць крыху інакш, таму чакайце, спадзяемся, што вось на ўздыме якраз будзе альбом. І хутка гэта ўсё будзе? Ну, напэўна, лепш не загадваць наперад. Я думаю, ну, бліжэйшым часам, хутчэй за ўсё, спадзяюся, і насамрэч да Новага году паспеем. Віктор, ты чуеш? А цяжка ўвогуле прабівацца ў Беларусь музыкам? Скорее вопрос, наверное, не в том, что нужно пробиться среди других музыкантов, а в том, что нужно найти аудиторию и слушателей, потому что их не так много. В последнее время людей куда меньше начало ходить на концерты по сравнению с тем, что, например, было лет 5 назад. Поэтому тут, наверное, не так сложно пробиться, скажем так, куда-то выступать, как найти тех слушателей, найти с ними контакт, вообще, чтобы они пришли куда-то и так далее. Скорее, наверное, вот в этом основные беды. Ёсць чаго дадаць? Да, да. Ну, і збольшага, ведаеце, ёсць такая вось у тэхнічным плане, напэўна, можа такая крыху, не то што заўвага, ну, карацей, адразу кідаецца ў вочы тое, што не ўсе гатовы адразу прыняць, ці, ну, цябе як музыка, у сэнсе, у тэхнічным плане, напрыклад, все, такая звычка ў усіх ёсць, напэўна, па-за савецкім часам яшчэ засталася, што там, музыка, ну, што ён там, яго там педалборд нейкі, ну, от торкнецца ў гэты комбік, хай грае. А атрымліваецца так, што мы не можам проста тэхнічна, проста так торкнуцца ў звычайны там інпут і штосьці заграць. Нам трэба нейкія свае асаблівыя фічы, якія не ў кожным там і клубе проста не мае. Таму вось
шмат тэхнічных пытанняў. Мы зараз перервемся на невялікую паузу, пасля чаго працягнем нашу гутарку з гуртом Harmonix College. Не пераключайцеся. Еврорадио. Новины – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Гранітныя пліты для рэканструкцыі плошчы Перамогі абыдуцца амаль у 1,5 мільёна рублёў ужо абвешчаны тэндэр. Нагадаю, што абноўлены пляц Перамогі плануюць прэзентаваць да 9 траўня 2020 года, то бок да 75-годдзя заканчэння Другой сусветнай вайны. Усяго трэба купіць 170 квадратных метраў граніту таўшчынёй да 40 сантыметраў. Дэпутаты палаты прадстаўнікоў адказалі на петыцыю грамадзянаў супраць закона аб адтэрміноўках у войска. Нагадаю, што пад петыцыяй падпісаліся больш за 10 000 чалавек. Аўтары патрабавалі захаваць адтэрміноўку ад войска абітурыентам, якія паступілі ў ВНУ пасля сярэдняга спецыяльнага ці прафесійнага навучання. Вярнуць адтэрміноўку тым, хто хоча працягваць адукацыю ў аспірантуры ці магістратуры. У адказ дэпутаты заявілі, што новы закон і не пазбаўляе грамадзянаў права на адукацыю, бо яны яе могуць працягнуць пасля дэмабілізацыі. Ад сёння пералічылі пенсіі, павялічылі іх на 6,5%. Сярэдні памер працоўнай пенсіі ў краіне складае 438 рублёў, паведамляе Міністэрства працы і абароны. Батэ выйшаў з футбольнай лігі чэмпіёнаў. Пасля хатняй перамогі над Росенборгам барысаўчане прайгралі нарвежцам у гасцях 0-2. Цяпер Батэ працягне барацьбу ў трэцім раўндзе кваліфікацыі Лігі Еўропы. Яго супернік – гэта Сараева з Босніі ды Герцагавіны. Надзвычайны паказ адбудзецца 8 жніўня ў мінскім кінатэатры «Масква». Гуркоў, Харланчук і Станюта ўжывую агучаць паказ фільму «Mortal Kombat» па-беларуску. Сеанс пачнецца 8 жніўня 19-й. На сцэне кіназала з'явяцца Павел Харланчук, Сергей Жбанкоў, Олег Гарбус, Крысціна Дробыш, Віталь Гуркоў і Меліціна Станюта. Яны агучаць фільм ужывую. Другі паказ адбудзецца ўжо ў запісе 10 жніўня о 17-й у тым жа кінатэатры «Масква». Еврорадио.FM. Працягваем жывы эфір Еўрарадыё. Маша Калеснікава пры мікрафоне. Мои сённяшнія госці, удзельнікі гурта Harmonix College, бубнач Зміцер Аніськоў і бас-гітарыст Зміцер Маршин. Слухайце, хлопцы, у мяне такое яшчэ пытанне, вось на ваш погляд, ці правільна развіваецца ўвогуле беларуская музыка? Вось ці падабаюцца вам тыя працэсы, якія зараз у ёй адбываюцца, ці можна было б і лепш? Ну, заўжды можна лепш. Это, канешне, як сказаць, ёсць куды імкнуцца. Ну, насамрэч, крыху развіваецца музыка. У параўнанні за, напэўна, апошнія 2 гады я так бачу, пайшоў нейкі, так сказаць, наперад. Ну, але я не ведаю, ну, канешне, ўсё ж такі лепш нейкая сітуацыя склалася. Можа, нават і ў канцэртным плане. Ці, можа, гэта мы ўжо са свайго так боку глядзім, што і лепш пайшло. Ну, я лічу ўсё ж такі, што штось, нейкія зрухі такія пазітыўныя ёсць, насамрэч. Раньше была беда, что на местные группы почти никто не приходил, и, наверное, для организаторов это было самое больное место, потому что они делают концерт, мало кто приходит, они в минусе, и, в общем-то, концертов от этого больше не становилось, а становилось только меньше. Сейчас все-таки, наверное, это как-то потихонечку возвращается к тому, что было. Люди начинают приходить на концерты, ходить на местные коллективы, а не просто на те привозы, которые есть. Ну, в общем-то, это, наверное, хороший тренд. То бок тое, што пачалі слухаць сваё, гэта значыць, што сваё становіцца больш якасным. Ну так, ёсць добрыя прыклады, даволі шмат. І я, напрыклад, шчыра кажучы, з задавальненнем магу хадзіць на мясцовыя гурты і атрымліваць асалоду ад таго, што яны робяць. Хотя раньше тоже было достаточно немало, и есть еще те группы, которые играли раньше и играли и делали это хорошо, поэтому как бы тут, наверное, и качество музыки подросло, и, наверное, все-таки отношение аудитории к музыкантам. Ну, ваша пляцоўка зараз, гэта якая пляцоўка? Звычайна музыкі, напрыклад, там ставяць нейкую перад сабой мэту, там, да Расіі, не ведаю, да Рэпабліка, альбо там да Прайм Холл. Ну, можно так сказать, что мы уже там 2 разы ў Рэпабліку былі. Это, конечно, клёвая пляцоўка насамрэч. І все, ну, я думаю, кожны пачынаючы музыка хоча там зайграць. Но мы там 2 разы былі, але потым, калі ў цябе з'яўляецца вось
магчымасць граць на іншых музычных пляцоўках, значна буйнейшых і значна ў тэхнічным плане лепшых, і ты думаеш, ага, дык слухайце, дык і Рэпаблікін, конечно, круты, але штосьці з ім не тое. І вось і зараз мы таксама думаем, якая ж наша пляцоўка. Бо вось мы былі, напрыклад, не так давно на Басойшы, там была класная сцэна. А зараз паедзем на Тауберталь, а там будзе, напэўна, яшчэ круцей. Ну, так. Таму Потым пакуль што будзе не магу... складана. Да, пакуль што дакладна не магу сказаць, што менавіта якая наша пляцоўка, але адно магу сказаць, што яна пашыраецца ва ўсіх сэнсах. И это добро. Да, получилось, что и в Питере мы играли в А2, в клубе, в котором даже местным группам не всегда удается выступать, потому что клуб, реально очень большой. И глядя на все это, ощущая и удивляясь каким-то новым вещам, конечно, всегда хочется, там же хотя бы и выступать, а не на чем-то меньшем. Поэтому пока мы, наверное, не вернулись опять к каким-то площадкам в Минске, мы еще определяемся с тем, где хочется, а где уже не хочется. Да. То бок вы такі няпросты гурт у плане. Не, мы не адмаўляемся ад Рэпабліку, канешне, бо але хочется ўжо так, ведаеце, Хочется, да. далей ідзеш. Скажуць Рэпабліку, я думаю, мы не адмовімся. Подумаем. Пакуль што, да, падумаем. А хто ваша публіка? Хто ходзіць на канцэрты інструментальнага такога построку? Ой, насамрэч шмат хто ходзіць, і розныя людзі, і мы бачым і маленькіх дзетак, конечно, хтосьці сваіх там дзетак бярэ. Звычайна, тут некага нема там ні па ўзросту некага абмежавання, ні па інтэлектуальнаму некаму развіццю. Просто любы чалавек, каго гэта зацікавіць, калі ласка, ён заўжды да нас прыходзіць. І вельмі крута тое, што вось, напрыклад, у гэтую суботу мы былі на пешаходцы вось у цэнтры горада гралі. І людзі, вось мінакі, якія праходзілі, яны такія туды зазіраюць у гэты карэтны дворык, такія, а што это у вас тут? І яны пачынаюць цікавіцца, і з задавальненнем, гэта бачна па іх тварах, застаюцца, слухаюць да канца і дадаюцца потым у соцсетках і пішуць там водгукі вельмі станоўчыя. Нам гэта прыемна, таму я магу шчыра сказаць, што ад маленькага там, ад 6 там да 60 год, проста ніякіх абмежаванняў няма. Конечно, ёсць пэўная такая аўдыторыя, там сярэдні ўзрост, але, шчыра кажучы, ніякіх абмежаванняў няма, таму хто заўгодна можа слухаць, каму падабаецца. Наверное, в плане жанра мы получаемся такая, как и универсальная группа, но в плане мы можем там и на фестивалях с тяжелой музыкой выступать рядом с другими артистами и с какой-то более легкой. Но при этом, наверное, можно сказать, что это не та музыка, которая слушается ради какого-то простого текста и простых напевов, потому что, наверное, по аудитории, хотя бы по возрасту, все-таки есть такое, что там от 18 люди в основном это слушают. То есть не всегда человек со старта приходит к тому, что он в молодом возрасте будет слушать инструментальную музыку без какого-то простого текстового посыла. У вас была ідэя ўвогуле нейкага проставага тэкставага пасылу? Ці вы першапачаткова ўжо вырашылі, што некага вакалу не будзе? Канешне, былі думкі, што там, кагосьці ўзяць, там, паспяваць, і нават былі спробы, але потым неяк ўсё ж такі сталася так, што хрусць і без вакаліста, карацей. І не ведаю, канешне, можа быць такі эксперыменты, но пакуль што мы асабліва-то і не шукалі кагосьці, можа хто знойдзецца, можа там, пішыце ў прыватныя, там, мы заўжды гатовы, адкрытыя да супрацоўніцтва, чаму не? А вось мне цікава, у гурта, які грае інструментальную музыку, прынамсі у вашага, вось лічыцца нехта фронтменам, ці як такога фронтмена няма, як бы усе роўныя? Не, у нас абсалютна ўсе роўныя. Можна нават і на жаль, што няма нікага фронтмена. Віктор, дарэчы, у нас такі мог бы быць фронтменам, а ён нешта там все не хоча быць. Да. Это гітарыст? Да, такі, ведаеце, з кучеряшкамі, такі вось, прыгожы. Ясна. Так, што, тады поспехаў вам у Нямецчыне, на фестывалі, перамогі таксама. Дякую. Нешта мне Паша паказвае, не ведаю, што ты не паказваеш кліп. Так, натуральна, давайте мы паслухаем яшчэ. Хто не чуў Harmonix College, мы мусім паслухаць крыху музыкі. Давайте.
гэта гурт Harmonix College, адны з пераможцаў сёлетняга басовішча. Каманда, якая існуе ўжо 5 гадоў і якая вось у гэтым годзе пачала заяўляць пра сябе на конкурсах. Зараз хлопцы едуць у Нямецчыну як пераможцы беларускага адбору на фестываль Эмергенза. Вось, ну і бліжэй да зімы будзем чакаць іх дэбютнага альбому. Спадзяемся, да, што у нас атрымаецца. Ну, прынамсі, сінгл мы заўжды вам забяспечым. Сингл точно будет. А, дарэчы, ваш бліжэйшы выступ у Мінску калі адбудзецца? Ну, пакуль што не планавалі нічога, можа хто што прапануе, але ну, мы пакуль што ўсе нашы, так сказать, намаганні накіроўваем на Таўбертал і Нямецчыну і ну, пакуль што няма часу насамрэч. А вось мы павяртаемся 11-го, спадзяюся, будзем уже тут. Так што мы, я ж кажу, адкрытыя да супрацоўніцтва, калі ласка, куды заўгодна. Добра, бубнаш Зміцер Аніськоў і бас-гітарыст Зміцер Маршын сёння распавядалі пра каманду. Ну, не пераключайцеся, заставайцеся з Еўрарадыё. Дзякую вам, хлопцы. Дзякуй. Спасибо. Еўрапейскае радыё для Беларусі.